І у людей ёсць прэтэнзіі да Бога. Мне зараз трэба прачытаць лекцыю. Ходзяць да дзяцей, расказваюць пра аборты, пра тое, што галоўная задача дзяўчын гэта нараджаць і быць гаспадынямі. Што-то ў гэтым ёсць. Ці можа чалавек з гомасексуальнай прыродай хрысціць дзіцё? Я сваруся, таму што я вот по-божаму паступаю. Чаму споведь праз пасрэдніка? Трымае тых людзей, вот, якія не захацелі з ім быць. Чаму трэба плаціць? Бацюшка GPT. Ходзяць святары да дзяўчынак там 15-16 год. Гэта не добра, гэта не добра. Калі вы не робіце так, не так, не так, это страх Божы. Не, Бог не любіць нас такімі, якімі мы ёсць. І пачынаюць умешвацца ў сексуальную адукацыю. Выглядае, ну, не па-хрысціянску. Ці можа GPT-чат замяніць святара? Да, І это грех. Не, гэта маніпуляцыі, конечно. Святар праваслаўнай царквы отец Георгий Рой, 46 год, досвед святарской працы 19 год. З 2004 по 2013 выкладаў гістарычную літургію і місіялогію ў Мінскай духоўнай акадэміі і семінаріі. З 2015 года быў настаяцелем Гродзенскага кафедральнага Свята-Пакроўскага сабора, быў рэктарам Гродзенскай свецкай багаслоўнай калегіі. Пасля прэзідэнцкіх выбараў у 2020 годзе пратэірэй Георгий Рой публічна асудзіў фальсіфікацыі і гвалт у адносінах да мірных пратэстуючых беларусаў. Аказваў дапамогу затрыманым. Отец Георгий, памятаеце про той анекдот, які вы мне мінулы раз расказалі? Уже не памятаю. Мы з вами гаварілі пра тое, чаму быць у смуце гэта грех. Ну так. Это быў, да, анекдот, звязаны з двума маімі аднакурснікамі. У аднаго былі такія сур'ёзныя праблемы, і ён так упаў, такі смутак, такі быў маркотны, без настрою. І другі мой сябра яго сустракае, кажа: а чаго ты? А, кажа, у мяне вось грэх уныния, смутку такого. А ён кажа: ну, кажа, ведаеш, ну, усё разумею, але грэха смутку не разумею. Столькі вясёлых грахоў, да, чаму ты выбраў менавіта гэты? Да. Ці можа чалавек быць добрым без веры ў Бога? Ну, канешне, можа. Канешне, можа. І гэта нават у Бібліі так гаворыцца, у Слове Божым, што у некаторых, ну, вот гэтая Божая праўда проста напісана ў сэрцы. Да, хоць фармальна яны могуць быць неверуючымі. І мне здаецца, што вот менавіта той досвед, які мы перажылі ў 20-м, пасля 20-го года, ён гэта, ну, вельмі выразна паказаў, што шмат хто там з розных канфесій, рэлігій, якія фармальна выстаўляюць сябе веруючымі, павялі сябе так, што і ўдзельнічалі ў гвалце, і апраўдвалі гэты гвалт. І шмат хто не дэклараваў ніякай сваёй веры, ніякіх сваіх перакананняў, паступілі абсалютна сумленна і па-хрысціянску. Таму вось гэтая фармальная прыналежнасць там да той ці іншай рэлігіі, ці там канфесіі, ці веравызнання, яна яшчэ мала што азначае. Ну, а калі чалавек не верыць у Бога, ну, не ці можа ён быць добрым? Ну, зато Бог верыць у чалавека. Гэта не праблема. І чалавек вот па нейкай вот прыроджанай інтуіцыі, па Божаму дару нават. Ён нясе гэта, і Гасподь не будзе нас, ну, ацэньваць па нашай фармальнай прыналежнасці. Ён будзе канкрэтна ацэньваць нас па тым, што кожны з нас робіць, як жыве, чым напоўнены. Вот. І я думаю, што мы ўсе будзем вельмі здзіўленыя, калі вось Гасподь правядзе вось гэтую нашу ацэнку. Да. Небяспечны момант. Чаму ж? То што, можна ж тады ў царкву не хадзіць? Чалавек свабодны. Вось не так даўно, гэта вот перад Вялікім постам заўсёды чытаецца гэты евангельскі ўрывак пра блуднага сына. Так, ён пакінуў айца, пайшоў кудысьці там сваім жыццём займацца. Ну і Бог гэтаму не перашкаджае. І розныя бываюць шляхі чалавека. Хтосьці з дзяцінства з Богам там і ў царкве, і так вот всю сваё жыццё праводзіць, а хтосьці у самы апошні момант свайго жыцця прыходзіць. І гэта вот ізноў жа евангельскі тэкст, што хтосьці з самага ранку пачынае працаваць з Богам, там з
5 гадзін раніцы, а хтосьці прыходзіць пад канец працоўнага дня. І Бог усіх прымае, і тых, і іншых. І хаджэнне ў царкву, так, это не панацэя. Увогуле, я лічу, што рэлігія можа быць і вельмі часта з'яўляецца вельмі вялікай спакусай для чалавека. Бо, уваходзячы ў рэлігію, чалавек дакранаецца да нейкай сакральнасці, і калі няма вось такой сур'ёзнай, глыбокай унутранай працы над сабой, то атрымоўваецца так, што чалавек бярэ гэтую сакральнасць з традыцыі рэлігійнай і пад гэтую сакральнасць падводзіць усялякія свае, ну, прабачце, бздуры. Вот, усякая дурота, вот, яна можа атрымацца сакральнай. Ці, напрыклад, рэлігія можа быць небяспечнай таксама і таму, што чалавек судакранаецца з цяжкай рэчаіснасцю, з цяжкімі задачамі па змяненню сябе самого. А замест гэтага вот, ён утварае такія сабе міфы нейкія, можна сказаць, сыходзіць у нейкі казачны свет, у такі паралель нереальны. Вот ён жыве там у гэтым выдуманым свеце і не займаецца сабой. Яму там добра, яму там вот, цудоўна, у яго там на кожным кроку нейкія там цуды, здарэнні. Але ж Бог прымае. Бог любіць яго і такім. То калі Бог любіць нас усіх такімі, якія мы ёсць, навошта нам сябе ўдасканальваць? Не, Бог не любіць нас такімі, якімі мы ёсць. Окей. Кожнага чалавека Бог любіць, але ён чакае ад таго, што чалавек будзе развівацца, будзе перамагаць вось тое недасканалае, злое, што ў ім жыве. То бок, канешне, любоў Бога, яна універсальная, але гэта не такая любоў. Я цябе люблю, ўсё, можа нічого не рабіць. Жыві, як ты жывеш. Не. Ён чакае ад нас актыўнасці, дынамікі, і калі мы чытаем Слова Божие, вот яго адкравенне, то гэта у кожным радку літаральна ён пра гэта гаворыць. А чаму споведь праз пасрэдніка? Чаму нельга з Богам гаварыць напрямую? Гэта неправільнае разуменне, што споведь праз пасярэдніка. Святар не пасярэднік. Калі я чытаю малітву перад споведдзю, я кажу пра сябе: я толькі сведка вось той размовы, якая у цябе адбываецца з Богам. І я кажу: Христос стаіць тут, прымаючы споведь тваю. Якая роля святара увогуле і чаму ён патрэбен у гэтым працэсе? Праўда жыцця ў тым, што мы, знаходзячыся ў сваёй гэтай бурбалцы, мы не заўсёды здольныя адэкватна ацаніць саміх сябе. І таму святар, ён як сведка і як памочнік. Ён як бы можа паглядзець на жыццё чалавека, на яго справы, на яго стан унутраны збоку і можа пабачыць, можа падказаць, ну калі гэта нармальны, сапраўды такі дасведчаны, духоўна дасведчаны святар, ён можа штосьці падказаць. Што такое нармальны святар? Гэта які? Па-першае, гэта святар шчыры, гэта святар не маніпулятар, гэта святар усё ж такі, які мае і духоўны досвед, і жыццёвы досвед, і добрую адукацыю, я б сказаў бы, і нейкія, ну, базавыя, псіхалагічныя нават веды. І вот такі вот святар, ён памагае чалавеку. Ён не пасярэднік, чалавек каецца перад Богом. Бог даруе чалавеку. Тут святар толькі вот як сведка і як памочнік. Не больш за тое, не пасярэднік. І царква — гэта таксама не пасярэдніцтва паміж Богам і чалавекам. Царква — гэта асяроддзе, да, дзе мы сустракаемся як сям'я дзяцей Божых з нашым нябесным айцом. А калі Бог усё прабачае, то навошта тады вот этот страшны суд і вечныя мукі, вечныя пакуты? Значыцца, гэта нейкае такое вот увайшло, ну, сярэднявечнае такое вот уяўленне, вельмі спецыфічнае. Мабыць, яно нават і не адпавядае вот першапачатковаму погляду на тое, што такое страшны суд вот у хрысціянстве. Некаторыя святыя айцы, такія тэолагі, вельмі відныя, уплывовыя у хрысціянскай царкве, яны гаварылі так, што рай
и пекло одно и то самое. Окей, то бок не бывае, Бог не на небе. Ён паўсюль. Але слухайце, тут вельмі важны момант, таму што нас прывучаюць. І вот у маім, калі я была вот у дзяцінстве, мяне там вадзілі ў царкву, мне натуральна, таму што я так думала, адкуль я это ўзяла? А я это ўзяла з ікон. Ну так. Таму што ёсць неба, ёсць анёлы, там ёсць Бог, і у нас вот ёсць такое стэрэатыпнае, замацаванае ў грамадстве сярод шырокага кола прадстаўленне, што Бог жыве на небе, это першае. Другое, чалавек, калі памірае, яго душа адпраўляецца на неба. И вот небо это какая-то такая вот резервуар, где вот там захоўваецца все. А пекло это недзе вельмі унізе, да, и там огонь, и там это все горит. Да, царство сатаны такое, да. И вот там вот вечно этот. Ну, так вот гэта ідэя абсолютно не хрысціянская, гэта ідэя вядомая у рэлігійным жыцці як дуалізм, да, як такое разделенне Божае і небожае. І гэта тое, што было у хрысціянскай гісторыі вызначана як ерась. А хрысціянскае бачанне гэта, што Бог напаўняе сабой усё. Нема такога месца, дзе не было б Бога. І вот яшчэ раз вернусь да гэтага парадаксальнага выказвання, што рай і пекла гэта адно і тое самае. Гэта адзін і той самы Бог. Такі прыклад возьмем. Сонца. Вот нормальный человек любит солнце, да, калі оно светіць. Мы любим там загараць, там быць там на пляжу. Для нормальнага чалавека сонца гэта крыніца радасці, задавальнення, добрага настрою. А вот уявім сабе такую істоту, як вот з твораў Толкіена, з Хоббіта, вось гэты Горлум, да, які пражыў усё жыццё дзесьці там у падвалах, нейкіх у пячорах такіх, да. І для яго любы промень вось гэтага сонца быў пакутай. Дык вот Бог, умоўна кажучы, ён кажа: людзі, я сонца, я не магу не свяціць. Я прашу вас, прывыкайце да мяне, да, прывыкайце да маёй энергіі, да, бо калі вы гэтага не зробіце, вам можа быць больна. І што такое пекла, вот як вот тлумачаць вось гэтыя святыя айцы, гэта нават акт Божай міласэрнасці. Бог, ну, умоўна кажучы, як можна далей просто вот трымае тых людзей, вот, якія не захацелі з ім быць. Ён іх не судзіць. Страшны суд, ён страшны чым? Самавызначэннем чалавека, да, што чалавек можа сказаць Богу: не, я з табой не хачу быць. І вот Бог як бы адсоўвае максімальна далёка, каб не раніць сваім святлом вось тых людзей, якія не захацелі з ім быць. Тады што значыць суд Божы і чаму трэба баяцца Бога, ну калі ён пазіцыянуе сябе, альбо рэлігія пазіцыянуе сябе як яго як айца. Да, чаму трэба баяцца? І чаму царква, яна часам ёсць такое меркаванне, што это маніпуляцыя, да? Вот калі вы так ходзіце ў царкву, Бог любіць вас, не ходзіце ў царкву, бойцеся. І вот эта вот педалька страха. Да. Ну дык вот, што гаворыць пра гэта Біблія, да, што там, дзе страх, там няма любові, да, а Бог ёсць любоў. Просто можа быць сітуацыя, баяцца, ну, як на мой погляд, трэба не Бога, а трэба баяцца, ну, апынуцца без Бога, без любові, без добра, бо чалавек можа сябе завесці ў сітуацыю, калі Бог не зможа яму дапамагчы, калі вот чалавек настойліва вот будзе рэалізоўваць вось гэтую свабоду волі, сваю свабоду і казаць: ты мне не трэба. Все, я живу без тебе. Там, вот. І Бог паслухаецца такога чалавека. Баяцца не самого Бога, да, бо Бог нікога не карае. Толькі сам чалавек можа себе пакараць. Бог просто папярэджвае, што з намі можа быць. Это крышку іншае. Мы ўспрымаем страх заўсёды як нешта тое, што кепскае, тое, што нам там небяспечна, тое, што для нас там, ну, закрывае нас. Але насамрэч у страха ёсць вельмі шмат добрага, вельмі шмат пазітыўнага, і наогул страх гэта пра тое, каб зберагацца. Таму што калі б мы не баяліся вышыні,
Ну, как бы, чтобы было. Але ёсць той страх, які абсалютна паралізуе чалавека, робіць чалавека рабом, робіць чалавека ахвярай, які не дазваляе чалавеку жыць і радавацца. Отец Георгий, чаму трэба плаціць за хрост, вянчанне, адпяванне, калі гэта таінства, а таінства – это дар Божы? Па-першае, плаціць, хоч плаці, хоч не плаці. Да? В беларускай праваслаўнай царкве там нават тут как бы ёсць, што колькі каштуе. Вось гэтыя там усе кошты, там усё гэта, канешне, негатыўная, дрэнная і неправільная з'ява. Дзякуй вам за тое, што вы прямо про это... Мне падаецца, вельмі важна это прагаварыць, таму што ёсць людзі, якіх адварочвае. Канешне. Вот это вельмі важна это прагаварыць. Тое, што, магчыма, было складана альбо немагчыма прагаварыць, калі я была і вы былі в Беларусі. У нас заўсёды мы праводзілі гэтыя суразмовы перад хрышчэннямі, вянчаннямі. Мы гаварылі пра гэта, да, што вы маеце права абсалютна без усялякіх там гэтых ахвяраванняў прыходзіць, мы там пахрысцім, не пытанне. Іншая справа, што, канешне, хрысціяне нясуць адказнасць за сваю царкву. Напрыклад, як уладкавана наша парафія. Мы штомесяца плацім унёскі, да, бо нам трэба забяспечваць там гэтыя плацяжы там па рахунках там і гэтак далей. Зарплаты святару грамада не плаціць, а наадварот, мы святары, але мы таксама сябры гэтай парафіі, мы таксама плацім гэтыя унёскі. І ўсё, калі ласка, у нас там ні за што не трэба плаціць, ні за свечкі, ні за запіскі ўвогуле. Але гэта не знімае з нас адказнасці за сваю царкву. Мы стараемся дапамагаць людзям. Мы вызначылі, што 10% нашага бюджэта будзе ісці на справы міласэрнасці, на падтрымку. І гэта наша задача. Гэта наша задача і забяспечыць сябе і яшчэ і іншым людзям дапамагчы. Канешне, гэтая форма там прыйшоў у царкву, там куды там не ступі, там паўсюль трэба за штосьці плаціць. Гэта вельмі непрыгожая і неправільная форма, я б так сказаў. А потым гэты там царкоўны бізнес, натоўпы людзей, і ім заўсёды штосьці там прапануюць там купіць. Какой-то туризм немножко. Да, і гэта недобра, гэта недобра. Чаму царква ўмешваецца ў палітыку, падтрымлівае армію і часам апраўдвае гвалт? Это, канешне, вялікая праблема. Напрыклад, як мы зараз бачым, у выпадку гэтай вайны Расіі супраць Украіны, калі царква не проста апраўдвае, яна сакралізуе гэтую вайну, называе яе свяшчэннай. Ці калі, напрыклад, беларускія святары падтрымлівалі гвалт дзяржавы ў адносінах да мірных грамадзян, гэта, канешне, здрада хрысціянскім каштоўнасцям. Гэта ў пэўным сэнсе антыхрысціянства. Матыў, што дзяржава падтрымлівае царкву, дазваляе там, дае нейкія там грашовыя субсідыі. Не нейкія. У межах Беларусі альбо Расіі, не нейкія. Да. Значныя, я б сказала. Значныя. Хай, да. Больш за тое, напрыклад, беларуская праваслаўная царква, яна можа ўплываць на прыняццё альбо не прыняццё нейкіх законаў. Яна можа дыктаваць свае рэчы, якія тычацца цывільнага, грамадскага, не рэлігійнага, не царкоўнага жыцця. З каго складаецца царква? Так, яна складаецца з людзей, з грамадзян. Пытанне ў тым, наколькі адэкватна царкоўная іерархія рэпрэзентуе тое, што думаюць людзі. Ці прэзентуе яна тое, што думаюць людзі, ці яна прэзентуе тое, што ёй трэба? Гэта вялікая праблема. І, скажем, у сітуацыі, калі царква жыве ва ўмовах аўтарытарнага, дыктатарскага рэжыма і спрабуе з гэтым рэжымам супрацоўнічаць, то з'яўляецца такая спакуса, канешне, праз
вось гэтыя інстытуцыі аўтарытарнай дзяржавы прасоўваць свае нават такія вузкаканфесійныя інтарэсы, там свае маёмасныя інтарэсы, там ці нейкія, ну, навязваць грамадству там, ну, нейкія свае правілы жыцця. Хаця далёка не факт, што вось гэтае грамадства з гэтым згодна. У сітуацыі, напрыклад, жыцця царкваў у дэмакратычнай дзяржаве, тут працуюць гэтыя супрацьвагі. Напрыклад, у каталіцкай царквы у Літве ёсць таксама там свае погляды на розныя бакі жыцця гэтага грамадства, і яна іх артыкулюе, яна іх таксама, ну, як бы спрабуе правесці ў жыццё, але тут працуюць вось гэтыя грамадскія супрацьвагі, і штосьці, да, вот грамадства з чымсьці згаджаецца і прымае ў сваё жыццё, а штосьці не згаджаецца і адкідвае. А вось тут вот асабліва вось гэтая небяспека ўзнікае, калі царква становіцца партнёрам аўтарытарнага рэжыму. І гэта ж працуе ў абодва бакі. Царква насамрэч плаціць вельмі вялікі кошт за вось тыя прэферэнцыі, якія яна атрымоўвае, бо яна вымушана, ну як вымушана, яна згадзілась на гэта. Мы будзем падтрымліваць там вось гэты аўтарытарны рэжым, мы будзем апраўдваць тое, што гэтыя рэжымы робяць. Такое вот, што супярэчыць як бы і чалавечым, і Божым законам. Ну, атрымоўваецца, што прадаюць хрысціянскае сумленне, хрысціянскую праўду дзеля сяброўства з моцнымі гэтага свету, дзеля вось гэтых прэферэнцый. У мяне, ведаеце, якое адчуванне? Вот. Ну, на прыкладзе таго, што вельмі шмат праваслаўных святароў, яны маюць доступ і нават абавязак заходзіць у школы і там, прабачце, я скажу это слово, прапагандаваць праваслаўную рэлігію. Это першы прыклад. Другі прыклад, калі пэўна назревае праблема з тым, што бацькі не могуць справіцца з дзецьмі і дзяржава не можа на ўзроўні школ справіцца з дзецьмі, таму яны прыдумалі прыкольную штуку. Бацькі могуць адмаўляцца ад дзяцей. Хто будзе выхоўваць гэтых дзяцей? Пры манастырях будуць выхоўваць. Ну, я вельмі скептычна стаўлюся да гэтай ідэі. Я добра ведаю, што такое манастыры, беларускія праваслаўныя царквы. У іх няма ніякіх ні сродкаў, ні магчымасці гэта рабіць. Але яны канкуруюць, разумееце, яны пачынаюць, то бок я тут бачу канкурэнцыю, тое, што праваслаўная царква, яна бачыць магчымасці перацянуць і взяць ад дзяржавы. Да, канешне, гэта парушэнне, ну, парушэнне свабоды. Ну, чаму, напрыклад, там дзеці з пратэстанцкіх там ці каталіцкіх сямей павінны слухаць настаўленні праваслаўнага святара? Прыходзяць святары да дзяўчынак там 15-16 год і пачынаюць умешвацца, напрыклад, у сексуальную адукацыю, расказваюць пра аборты, расказваюць пра тое, што галоўная задача дзяўчын і жанчын гэта нараджаць і быць гаспадынямі. І вот это вот перацягванне, яно нясе вялікую небяспеку. Но таго, што мы скацімся в какое-то сярэднявечча нейкае. Тут праблема, канешне, яшчэ ў тым, я добра ведаю настроі, як бы і сітуацыю у, ну, канкрэтна вот у беларускай царкве, і сапраўды ёсць шмат, ну, немало святароў з такімі крайне кансерватыўнымі, такімі, як кажуць, дамастроеўскімі такімі поглядамі. Это не крайне кансерватыўныя, да. Это реально сярэднявечныя падыходы да жыцця. Ну, ёсць такія святары. Ёсць святары, ну, з абсалютна, як бы, ну, з такой больш узважанай, ці нават абсалютна такой, ну, нармальнай хрысціянскай пазіцыі. Яна, канешне, адрознівацца можа ад свецкіх поглядаў. Ну, але ізноў жа, якім чынам гэта робіцца? Калі гэта робіцца для тых людзей, якія, ну, сапраўды хочуць паслухаць святара і згадзіліся з гэтым, гэта адно. Калі гэта робіцца супраць волі людзей, як вот такое вот навязванне, то гэта ўжо іншая сітуацыя, гэта недобра. Чаму праваслаўная царква, ну, а можа, наогул хрысціянства, яно глядзіць на гомасексуальнасць як на грэх? Бо чалавек такім нарадзіўся. Значыцца, сапраўды, ну, царква – гэта інстытуцыя, якая ўжо жыве і існуе ўжо вельмі даўно. Гэтая з'ява ўжо бачыла вельмі шмат
за гэтыя тысячагоддзі, і свет мяняецца, там абставіны мяняюцца, цывілізацыі мяняюцца. Гэта ўсё зразумела. Калі мы будзем гнацца там за кожным там веяннем часу, то ты просто не будзеш паспяваць там, ну скажем, мяняць вопраткі і вобразы. Таму ёсць разуменне, ну такое біблійнае разуменне чалавека, такая біблійная антропалогія хрысціянства, ну такое класічнае хрысціянства, як вот праваслаўная каталіцкая царква, ну досыць кансерватыўная. Светапогляду нашага погляду на чалавека з'яўляецца Слово Божие, да, вот кніга Біблія. У Бібліі, да, гомасексуалізм акрэсліваецца як грэх. Гэта, ну, факт. І мы не можам перапісаць Біблію, яна такая, якая яна ёсць. Але разам з тым мы гаворым пра тое, што чалавек гэта свабодная істота, і чалавек мае права выбіраць і жыць так, як яму хочацца, так, як ён лічыць правільным. Гэтая свабода, вот гэта, ну, абсалютна, да, тое, што зацверджана ў Бібліі. І ў асяроддзі праваслаўнай царквы, і ў асяроддзі каталіцкай царквы, ну, вядуцца вельмі такія актыўныя дыскусіі, як царква можа здзяйсняць вот, ну, такую апеку, да, вот, над людзьмі, якія маюць такія асаблівасці іх жаданняў, імкненняў, да, іх прыроды. Ці былі ў вашай пастве за ўсё ваше святарскае жыццё людзі з гомасексуальнымі схільнасцямі? Ну, канешне, былі, і гэта людзі, да, людзі, такія самыя людзі, як іншыя людзі, вось. Але ведаеце, вот мне што падаецца, вот мы такіх людзей характарызуем праз іх сексуальную прыроду. Не праз тое там, які ён спецыяліст, добры ён там, ну, які ён ёсць. То бок, вот он ёсць такі, але оп, першае, значит, вот у него гомасексуальная схільнасць, прырода такая гомасексуальная, всё. Ну, часта, скажем так, што часта гэтыя людзі, яны і самі сябе вот у першую чаргу так прадстаўляюць. Гэта людзі. І страшна, калі хтосьці пачынае узрошчваць такую нянавісць да іншых людзей, да вот, людзей, якія вызначаюць сябе інакш, там, чым большасць. В першую чаргу захоўваць свабоду, цаніць свабоду і прымаць чалавека, якім бы ён там не быў, там падабаецца табе, не падабаецца. Гэта чалавек, гэта дзіця Божае. А вот, напрыклад, калі бацькі выбралі сабе в хрёстных вот чалавека з гомасексуальнай прыродай. Калі гэты чалавек вызнае сябе як праваслаўнага хрысціяніна і прымае веравучэнне гэтай царквы. І зразумела, калі ён спрабуе жыць згодна з правіламі той царквы, да якой ён належыць, канешне, ён можа быць хросным. Калі ён разумее, што веравучэнне гэтай царквы яму не падыходзіць, што ён можа лічыць, што веравучэнне гэтай царквы для яго непрымальнае, ну, тады зразумела, што ён не ў гэтай царкве. А святару што рабіць, отец Георгій? Ну, святару просто... Самае галоўнае, тут святар стаіць перед выбарам, как бы, яму складанне за ўсё. Святару гаварыць, што шчыра і адкрыта пагаварыць з такім чалавекам. Гэта адкрытая, сумленная размова чалавека з чалавекам. Зараз мы вельмі уважліва глядзім там за ўсім, што там адкрывае навука, там якія новыя абставіны ў гэтым кантэксце ўзнікаюць і як быць з тымі людзьмі, якія ўсё ж такі маюць гэтыя асаблівасці сваёй прыроды і хочуць быць у гэтай царкве, як ім арганізаваць тое, што называецца пастырская апека гэтых людзей. З пункту гледжання людзей, якія адносяць сябе да ЛГБТК+, я разумею, што мае словы для іх будуць не зусім успрымальнымі і, хутчэй за ўсё, яны са мной не згодзяцца. Ну што ж, да, разыходжанне ёсць, мы яго не хаваем, такая сітуацыя, такія погляды, але тым не менш я сапраўды адкрыты да гэтых людзей і я ніколі не выганю такога чалавека з царквы, напрыклад. Я гатовы дапамагаць такому чалавеку. Я гатовы бараніць свабоду
свабоду такога чалавека. Калі такі чалавек захоча быць у праваслаўнай царкве, мы падумаем, пашукаем, як яму жыць у праваслаўнай царкве. І у асяроддзі самой праваслаўнай царквы, у каталіцкай царкве, ну і зараз ідзе вельмі шмат дыскусій. Ці маглі б вы уявіць 5 год назад, будучи настоятелем собора в Гродно, что вы можете такі даць адказ? Ну, от за гэтыя 5 год мои погляды нічым не змяніліся, бо калі я яшчэ быў выкладчыкам Мінскай духовнай акадэміі, семінарыі, я выкладаў біаэтыку, і я ўжо, ну, не ведаю, год 20 таму я быў знаёмы з гэтай праблематыкай, і частка маіх лекцый, яна таксама гэтага тычылась. Ужо тады, як бы, я шмат чытаў, шмат разважаў, вот, і тады нават са студэнтамі мы абмяркоўвалі гэтую праблематыку. Як бы мае погляды вот у гэтым плане яны сфармаваліся досыць даўно. Як царква ставіцца да штучнага інтэлекту і да сучасных тэхналогій? Ці можа GPT-чат замяніць святара? Ну, конечно, не. Ніякая тэхналогія не заменіць чалавека. Гэтая тэхналогія, яна ставіць пад пытанне, хто такі чалавек. Я ведаю, што зараз многія тэолагі і праваслаўныя, і каталіцкія, пратэстанцкія, яны шмат думаюць, пішуць, разважаюць. Уже нават вот прайшло некалькі канферэнцый на тэму штучнага інтэлекта і хрысціянскага сэнсавання. Я не спецыяліст у гэтай галіне. Мне вельмі цікава, але мне няма часу паглыбляцца ў гэтую тэму. Хаця я ведаю некалькіх святароў, якія, ну, так досыць сур'ёзна, прафесійна займаюцца тэмай штучнага інтэлекту. Напрыклад, я ведаю, што сярод такога святарства не акадэмічнага, а такога, як бы, ну, звычайнага святарства, вот вельмі актыўна абмяркоўваецца тэма таго, ці можна, напрыклад, рыхтаваць казанні з дапамогай штучнага інтэлекту. Да. Ці многія святары фіксуюць праблему, што людзі вельмі часта там, ну, вот нейкае пытанне ўзнікае там царкоўнага характару, яны звяртаюцца там да чата GPT, кажуць там: «Бацюшка GPT», і прыходзяць ужо да святара з гатовым адказам і з такой вот упэўненасцю гаворыць там тое. Вот святар пытаецца: «Адкуль вы, вот чаму вы так думаеце, адкуль вы гэта ўзялі?» Ну вот мы карысталіся чатам GPT, і чат GPT згенераваў такі адказ. Канешне, я ж таксама юзаў гэты чат GPT там на розныя тэмы. Як вам? Ну, складае такія досыць прыгожыя малітвы, але я лічу, што гэта неправільна для святара карыстацца згенераванымі пропаведзямі. Гэта ўсё ж такі тое, што павінна ісці ад сэрца. Не проста вось гэтая вязь словаў згенераваная, а гэта тое, што павінна праходзіць праз цябе, асабіста цябе. Таму я лічу гэта неправільным. Ну, але ён складае такія, я б сказаў бы, пропаведзі, ну, на ўзроўні студэнта семінарыі 2-3 курса. Што вы думаеце пра экотэхналогіі? Што я думаю, што некаторыя праявы экотэхналогіі сумяшчальныя з хрысціянскай этыкай, а некаторыя несумяшчальныя. Але ведаеце, вот што такое для мяне эко? Ну, вот для чалавека светскага, да? Ёсць мужчына, ёсць жанчына, у іх ёсць праблемы з рэпрадуктыўным здароўем, але яны хочуць рэалізаваць сябе ў гэтым жыцці як бацькі. Да? Яны хочуць мець дзіцё. Так. Фізіялагічна у іх не атрымоўваецца. Свет ідзе наперад. Ёсць, мы зараз вот ужо там не на конях ездзім, мы на машынах ездзім, усё ідзе наперад. І медыцына, як навука, да, яна ідзе наперад. І яна прыдумала спосаб, як дапамагчы людзям рэалізавацца ў бацькоўстве. Але, ну, я магу назваць цэлы шэраг этычных праблем, якія ўзнікаюць. Напрыклад? Ну, па-першае, донарскае семя. Дапушчальна, недапушчальна. Калі ідзе гандаль фактычна рэпрадуктыўнымі функцыямі чалавека. Вот нейкі там мужчына прыходзіць, здае сваё семя, атрымоўвае грошы. Вот гэта этычна ці не этычна? Разбурае гэта сямейныя адносіны, да, ці не разбурае? Калі, напрыклад, немагчымасць
нарадзіць дзіця па прычыне таго, што муж не можа яго семя не здольна стварыць. Вот карыстацца гэтымі донарскімі клеткамі. Вот гэта этычна ці не этычна? Паўплывае гэта на іх будучыя адносіны? Ніхто не ведае. Ніхто не ведае. Гэта будзе зразумела, калі з'явіцца дзіцё. Потым, канешне, хрысціянскі погляд на эмбрыёна. Калі вось злучылася мужчынская і жаночая вось гэтыя палавыя клеткі, калі вот яны стварылі адно, вот, у гэтым адным, у гэтай зігоце ўжо закладзена ўся прырода чалавека і ўсё, што накіравана на знішчэнне гэтага эмбрыёна з хрысціянскага пункту гледжання, забойства. Смяротны грэх. Да, гэта забойства. Таму, калі, напрыклад, да мяне прыходзяць людзі, канкрэтна, а такія выпадкі былі, і пытаюцца, ці дасце вы дабраславенне нам пайсці на эко. Я кажу, добра. Па-першае, не павінна быць донарскага семені. Па-другое, вы будзеце загатаўляць вось гэтыя эмбрыёны, там, як правіла, загатаўляюць 5-6 на выпадак, калі там гэтыя падсадкі будуць непаспяховымі. Вот аказалася, што першая падсадка паспяховая, все, цяжарнасць. Што вы будзеце рабіць далей з гэтымі эмбрыёнамі? А варыянты розныя ў розных краінах. Можна аддаць на вывядзенне, з іх забяруць, яны будуць дазволіць ім развівацца да пэўнага этапа, потым будуць забіраць ствалавыя клеткі. Могуць спытаць дазвол на эксперыменты над эмбрыёнамі. Ці часцей за ўсё адсаджваюць 3 эмбрыёны, напрыклад. 3 падсадзілі, 3 прыжыліся. Ці 5 падсадзілі, 5 прыжыліся. Ёсць такія выпадкі. Да, ёсць такія выпадкі. Што вы будзеце рабіць у гэтых выпадках? Называюць гэта рэзекцыяй. Вот 5 прыжылася, 3 эмбрыёны прыбіраюць, 2 пакідаюць. Вот мы абмяркуем, што калі вы хочаце па-хрысціянску, то вы павінны ўзяць абавязак, што ўсе гэтыя эмбрыёны, нават калі потым за імі прыйдзецца вярнуцца, калі яны пэўны час будуць замарожаныя, праз 5 год вы павінны вярнуцца і даць магчымасць ім жыць. Чаму святыя амаль усе мужчыны? Дзе прыклад? Чакайце, дзе прыклад жаночай сілы, акрамя святой дзевы? Дзевы Марыі. Ой, мноства святых жанчын. Гэта і добра Марыя Магдаліна, жона міраносіца. Я б сказаў бы так, што нават... Але на іконах, отец Георгій. На іконах колькі заўгодна. І цэрквы названыя ў гонар святых жанчын. Іх проста мноства, безліч святых жанчын. Калі нараджаецца Христос, мы не бачым, мужчына, ён проста не ўдзельнічае ў гэтай таямніцы. Просто Іосіф, ён толькі такую службовую функцыю, там уся таямніца чалавечага збаўлення, яна здзяйсняецца праз Дзеву Марыю. Зноў жа асновапаложны тэкст хрысціянскай веры, новы запавет, там гаворыцца, што ў Хрысце няма ні мужчынскага полу, ні жаночага, абсалютнае равенства па годнасці. Функцыянальна мы можам адрознівацца адзін ад аднаго, і на штосьці могуць быць больш здольныя жанчыны, на штосьці больш здольныя мужчыны. Ёсць рэчы, якія могуць толькі жанчыны, ёсць рэчы, якія могуць толькі мужчыны. Так. Але тут гаворка пра іншае. Праваслаўная царква, чаму там няма святароў жанчын? Ёсць тэалагічныя аргументы, ёсць аргументы, такія жыццёвыя. Тэалагічны аргумент. Хто такі святар? Святар – гэта той, хто канкрэтна на літургіі замяняе сабой Хрыста. Літургія – гэта паўтарэнне тайнай вячэры. Вось той тайнай вячэры, якую правёў Христос. І яе узначальваў, біялагічна, фізіялагічна мужчына. Другі аргумент, аб'ектыўна, жанчына больш прывязаная да жыцця сям'і, да выхавання дзяцей, чым мужчына. І што такое святарскае служэнне? Гэта калі я жанаты чалавек, калі вы не бачыце ў мяне пярсцёнка на руках, а я насіў яго пасля нашага шлюбу, вянчання, я адзеў гэты пярсцёнак. Але роўна ў той момант, калі я стаў святаром, я яго зняў і паклаў на прастол. Бо ёсць такое ў праваслаўнай царкве, што мая святарская хератонія – гэта вянчанне з царквой. Што мой першы шлюб, мая першая і галоўная сям'я – гэта царква. Што пры выбары прыярытэтаў мая сям'я ці царква, я заўсёды павінна аддаваць прыярытэт царкве. Мы ўсе, і мужчыны, і жанчыны, мы адносімся да ўсеагульнага хрысціянскага святарства. Там так і называецца
святарства Бога Всевышнего. І мужчыны, і жанчыны. Вот вы таксама хрышчаныя. Гэта значыцца, што ў хрышчэнні вы атрымалі гэтае святарства. Маё святарство у параўнанні з вашым святарствам, яно іерархічнае, ну як бы служебнае. Я, пастаўлены на то, каб арганізоўваць жыццё гэтай царквы і каб быць на месцы Хрыста падчас гэтых богослужэнняў. Але вот усе мы адносімся да гэтага святарства. Так, гэта не ў традыцыі праваслаўнай царквы, і я не думаю, што у жыцці праваслаўнай царквы штосьці зменіцца. А чаму тады за аднолькавы недобры ўчынак альбо грэх, напрыклад, там за сексуальныя стасункі па-за шлюбам, на жанчын накладаецца больш адказнасці, чым на мужчын? Неправда. Неправда. Ну так выглядае. Выглядае, можа быць, да. Ну, з пункту гледжання канона царкоўнага, да, з пункту гледжання веравызнання абсалютна аднолькавая. Практыка можа быць іншай. Чаму так адбываецца? Я думаю, што тут самыя вось гэтыя грамадскія устаноўкі могуць быць такімі. Ну вот я прымаю споведь, спавядаецца жанчына і спавядаецца мужчына. Яны называюць адзін і той самы грэх, розніцы для мяне няма ніякай. Добра. Нават наадварот, я скажу, што і я гэта бачу, што вельмі часта жанчыны бываюць проста ахвярамі нейкіх абставін. Ахвярамі нават мужчынскіх там нейкіх неадэкватных паводзін, несумленных. А ці шмат мужчын прыходзяць і спаведуюцца за такі ж грэх, як і жанчыны? То бок, хто больш спаведуецца за грэх пазашлюбных адносін, мужчыны ці жанчыны? Я не вяду такой статыстыкі. Я баюсь тут даваць нейкі адказ, да, бо жанчыны ўвогуле больш ходзяць у царкву і, адпаведна, больш спавядаюцца. Не буду спекуляваць, не буду даваць нейкія ацэнкі. Я скажу так, бяры ў жыцці грамадства, хто больш здраджвае, мужчыны ці жанчыны? Бадай, мужчыны больш здраджваюць. Адпаведна, тую самую статыстыку ты атрымаеш і ў царкве, да. Отец Георгій, норм ці стрём? Секс да шлюбу? Стрём. Жыць у грамадскім шлюбе без рэгістрацыі, без вянчання? Стрём. Жанчына-святар? Стрём. У праваслаўнай традыцыі. Аднаполыя шлюбы? Стрём. Жадаць смерці дыктатару? Стрём. Ставіць свечку за упакой сілавікоў? Стрём. Атрымоўваць благаславенне, каб ісці на вайну? Я не магу адказаць на гэта коротка. Калі такое дабраславенне даюць украінскія святары, то это норм. Калі даюць дабраславенне рускія святары, якія дабраславляюць на захопніцкую вайну, гэта стрём. А беларускія? Это на якім баку? Ёсць жа войны захопніцкія. Захопніцкія войны, агрэсіўныя войны, стрём. Абарона – норм. Прадаваць асвячоную ваду? Стрём. Атрымоўваць машыну ад вернікаў як откуп за гряхі? Стрём. Откуп за гряхі, як это можа быць? Это нереальная ситуация.